Кожнае свята мае свае традыцыі і атрыбуты. Для Новага года гэта мандарыны і елка. Без апошняй зусім немагчыма уявіць свята. Як усталёўваюць зялёную прыгажуню на галоўнай плошчы горада, глядзіце ў наступным сюжэце. Калючыя лапкі і духмяны пах ігліцы – самы шчымлівы ўспамін кожнага дзяцінства. Сёння рэдка ў каго сустрэнеш сапраўдную елку, часцей яе замяняюць на штучную. Аднак факт – лясная прыгажуня застаецца галоўным сімвалам свята. До конца недели планируем завершить работы полностью. По монтажу будем переходить на украшение новогодней ели электрическими гирляндами. И шары будем развешивать, банты, украшения. Вось і ў Шклове на галоўнай плошчы горада пачаліся работы па ўстаноўцы елкі. 16-метровая штучная прыгажуня радуе шклаўчан ужо на працягу 6 гадоў. Таксама плануецца ўстанавіць на плошчы малыя архітэктурныя формы.